Вырашаюць, як узмацніць паветраную абарону Украіны. У эфіры Белсату аб'ектыў. Для вас працуе Александр Баразенко, і мы пачынаем. Пакистанскія рабочыя ў Беларусі, а беларускія электробусы ў Пакістане. Пра гэты і іншыя так званыя ўзаемавыгадныя абмены дамаўляліся сёння ў Менску Лукашенко і прэм'ер-міністр Пакістану Шахбаз Шарыф. Падрабязнасці ва Владзіслава Корсака. Беларусь готовая прыняць на працу до 150 тысяч пакістанскіх спецыялістаў. Прынамсі, пра гэта заявіў Лукашенко падчас візіту ў Менск прэм'ер-міністра Пакістану Шахбаза Шарыфа. Сделаем все для того, чтобы наши пакистанские друзья, рабочие, крестьяне, интеллигенция, желающие, смогли приехать в Беларусь и работать здесь. Гэта, аднак, не рэцэпт для ліквідацыі справакаванай самім жа рэжымам праблемы кадравага голаду ў Беларусі, упэўнены палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Я даволі скептычна ставлюсь менавіта да пакістанскага варыянту, паколькі людзі не ведаюць мову, адрозненне, напрыклад, ад мігрантаў з Цэнтральнай Азіі, былых постсавецкіх краінаў Цэнтральнай Азіі. І не думаю, што ім будзе так лёгка менавіта грамадзянам Пакістану тут адаптавацца на нашым беларускім рынку. Акрамя таго, Беларусь і Пакістан падпісалі сёння пагадненне аб вайсковай супрацы і рэадмісіі. Пакістану можа быць цікавы досвед беларускага ВПК, які цяпер фактычна цалкам загружаны абслугоўваннем расійскай вайсковай машыны. Беларусь же разглядае магчымасць заняць месца Украины як партнера Пакистану у доставе, ремонте и модернизации бронетехники. Они производят то, что реально проходит испытания на поле боя. Соответственно, то, что воюет, всегда ценится. Это касается того, что то вооружение, которое производится в Украине, так и, соответственно, у противника. Шахбаз Шарыф – один з нешматлікіх кіраўнікоў краінаў, які афіцыйна наведаў Менск падчас міжнароднай ізаляцыі рэжыму Лукашэнкі. На фоне перамоваў США і Расіі спрабуе выйсці з дыпламатычнай і эканамічнай блакадай і сам узурпатор. Лукашенко лично надеется на то, что это повлияет на разблокировку. Нормализация будет происходить не только с Россией, но и с Беларусью. И, соответственно, партнеры могут использовать Беларусь в качестве важного логистического хаба своей торговли с Европейским Союзом. Між тым, таваразварот паміж Беларусю і Пакістанам мізэрны. Летась ён склаў крыху больш за 50 мільёнаў долараў. Гэта з улікам росту на 4,5% ў параўнанні з 2023 годам. Беларусь прыдае ў азіяцкую краіну сельскагаспадарчую тэхніку, калійныя ўгнаенні, нафтахімічную і малочную прадукцыю. Лукашенко таксама заявіў пра намер збіраць у Пакістане беларускія электробусы. У нашу ж краіну ідуць пакістанскія тавары лёгкай прамысловасці и харчи. Пропаганда и он сам обещают про великие проекты, про значное повеличение товарозвароту. Окромя Китая нигде это не назирается. Он ездил там в Вьетнам, там в Эмираты, там куды заўгодна. Во все краіны Азии, некоторые краіны Африки, нигде не было ніякага значнага эффекту на долгий час, там, калі глядзець 2-3-5 годов. Подходы Беларуси и Пакистана к ключевым вопросам глобальной повестки совпадают или схожи. А вось дзе Пакістан можа быць сапраўды карысны Лукашэнку, дык гэта ў палітычных пытаннях. Паводле нашых экспертаў, Лукашенко спадзяецца на палітычнае падтрыманне і адвакатаванне Пакістану ў міжнародных арганізацыях, такіх як ААН. Владзіслав Корсак, Белсат. Імя зніклай спікеркі Каардынацыйнай рады і працаўніцы НАУ Анжэлікі Мельнікавай прыбралі з сайту Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Дзе жанчына цяпер, дагэтуль невядома. Раней на сайце НАУ Анжэліка Мельнікава была пазначана як дарадца стратэгічнага планавання. Пра знікненне спікеркі Каардынацыйнай рады паведамілі 28 сакавіка. Пазней высветлілася, што Анжэліка пакінула тэрыторыю Еўрапейскага звязу яшчэ ў канцы лютага, а ейны былы муж і дзеці цяпер у Беларусі.
Напярэдадні Белсату стала вядома, што з рахункаў фонду «Беларусь Ліберці», заснаванага Мельнікавай, знялі грошы. Зрабіла гэта яна сама ці нехта іншы, пакуль невядома. У Пастаўскім раёне распачаліся чарговыя вайсковыя вучэнні з выкарыстаннем тэрытарыяльнай абароны. Адметнасці гэтым манеўрам надае блізкасць месца правядзення да мяжы з Літвой. Падрабязней пра трэнаванні войскаў у кантэксце набліжэння стратэгічных вучэнняў «Захад-2025» у наступным матэрыяле. Удасканаліць навыкі кіраўніцтва, навучыць асабовы склад і ацаніць гатовасць падраздзяленняў тэрытарыяльнай абароны. З такімі мэтамі распачаліся трохдзённыя вучэнні тэрытарыяльных войскаў у Пастаўскім раёне. Адметна, што гэтыя трэнаванні праходзяць у памежным з Літвою рэгіёне. Сярод іншага адпрацуюць ахову і абарону аб'ектаў ТРА, населенага пункту, а таксама барацьбу з дыверсантамі. У Літве за гэтымі манеўрамі будуць сачыць уважліва, але спакойна. Угрозы возможных провокаций и так далее, они есть. Другое, что тут можно интерпретироваться как некое какое-то там давление. Но мы это не раз видели. Нягледзячы на нібыта лакальнасць вучэнняў, падрыхтоўку да іх правяраў дзяржсакратар Савету бяспекі Вальфовіч, а за хадой манеўраў будзе назіраць начальнік генштабу Павел Муравейка. Гэта звычайнае планавае мерапрыемства, якое, в прынцыпе, ва ўсіх раёнах праводзіцца. Просто што паколькі зараз такая абстаноўка і гэта памежныя раёны, то відавочна, што ўсе такія мерапрыемствы будуць выклікаць занепакоенасць, нейкія пытанні і гэтак далей. Ну і, в прынцыпе, добра, канешне, за гэтым сачыць, але на дадзены момант нельга казаць, што гэта нейкая там звычайная рэч. Сёлета ў верасні ў Беларусі пройдуць маштабныя беларуска-расійскія вучэнні «Захад-2025». И надо видеть другие направления и возможные театры военных действий, не дай бог. Поэтому мы будем проводить эти учения для Беларуси и России. Основную роль должна в силу определенных причин сыграть Беларусь. Потому что отвлечение большое войск Российской Федерации сейчас. У тренаваннях возьмуць удзел больш за 13 тысяч вайскоўцаў. Литва в полной серьезности относится к потенциальным угрозам из Кремля, агрессии, которая сейчас происходит против Украины. И, к сожалению, белорусский режим рассматривается в таком же самом ключе, потому что февраль 2022 года случился не без содействия официального Минска. Занепакоенасць днямі выказаў і міністр замежных справаў Літвы Кястуціс Будрыс. Мінулыя падобныя манеўры саюзная рашучасць 2022 скончыліся ўварваннем расійскіх войскаў ва ўкраіну з выкарыстаннем тэрыторыі Беларусі. Як будзе гэтым разам, пакуль казаць рана, лічыць вайсковы эксперт Зміцер Міцкевіч. Расія, як мінімум, унутраную сваю структуру і грамадства рыхтуе да працягу вайны і, магчыма, для яе большага маштабавання. Гэта выглядае на дадзены момант так. Наколькі в гэтым будзе уцягнуты рэжым Лукашэнкі, сказаць цяжка, пакуль невядома. Ва ўмовах, калі сцэнар нападу на суседнюю краіну пасля вучэнняў перастаў быць тэарэтычным, кожны такі манеўр успрымаецца за межамі Беларусі як магчымая пагроза. Андрей Сульжыц, Белсат. У штаб-кватэры НАТО прайшло паседжанне кантактнай групы ў пытаннях дапамогі ўкраіне, так званы фармат «Рамштайн». Галоўным пытаннем на парадку дня была перадача ўкраіне чарговых сістэмаў супрацьпаветранай абароны «Пэтрыят», а таксама ракетаў да іх. З падрабязнасцямі з Брусэлю наш карэспандэнт Алесь Сіліч. Пытанне перадачы «Пэтрыятаў» паўстала асабліва востра пасля нядаўняй трагедыі ў Крывым Рагу. ЗСУ не здолелі абараніць сваіх грамадзянаў, у тым ліку дзяцей. Владимир Зеленскі ў сваім тэлеграм-канале напісаў, што пэтрыяты, якія цяпер стаяць на захоўванні ў партнёраў, павінны абараняць жыццё людзей. Але ў фокусе сённяшніх дыскусіяў тут у НАТО не толькі самая дастава пэтрыятаў, але і магчымасць атрымання Украінай у будучыні ліцэнзіі на вытворчасць ракетаў для іх. Шмат каго сёння здзівіў той факт, што кіраўнік Пентагону Піт Гексет упершыню, як прадстаўнік ЗША, удзельнічаў у фармаце «Рамштайн» не асабіста, а праз відэасувязь, што выклікала сярод журналістаў пытанні адносна новай ролі Злучаных Штатаў у фармаце імідж прыдуманым. Што тычыцца Еўропы, як падкрэсліў міністр абароны Нямецчыны Борыс Пісторыус, даставы ў краіне будуць яшчэ больш інтэнсіўнымі.
Я хотел бы асабліва падкрэсліць той факт, што мы перадамо ЗСУ яшчэ 4 сістэмы супрацьпаветранай абароны «Айрис-Т» разам з ракетамі. Гэта, безумоўна, найлепшая навіна дня. Тым больш, што мы перадаём яшчэ дадаткова і 30 ракетаў для сістэмаў «Пэтрыят». Мы працягваем аказваць падтрыманне ўкраіне, робячы свой унёсак і заклікаючы нашых саюзнікаў актывізаваць намаганні ў гэтым кірунку. Нямецчына таксама перадасць Украіне ў самы бліжэйшы час 25 бронемашынаў «Мардер», 15 танкаў «Леопард», 14 артылерыйскіх сістэмаў, 100 радараў для наземнага назірання і дадатковыя 100 тысячаў артылерыйскіх снарядаў. Маленькая Эстонія, згодна з яе міністрам абароны Ханам Пэўкурам, у найбліжэйшыя тыдні адправіць ва ўкраіну 10 тысяч снарядаў і 750 тысяч прадуктовых пайкоў для вайскоўцаў. Увагу журналістаў прыцягнула меркаванне эстонскага міністра пра магчымыя дзеянні Крамля, звязаныя з сімвалічнымі датамі, асабліва з надыходам 9 траўня. Путін заўсёды надае асаблівае значэнне датам. Возьмем, напрыклад, 24 лютага, дзень уварвання. 23 лютага, напярэдадні. Гэта дзень абаронцы айчыны ў Расіі. Для Крамля такія даты маюць асаблівае сімвалічнае значэнне. І менавіта таму я думаю, што і 9 траўня, які для нас дзень Еўропы, а для Расіі дзень перамогі, можа стаць для іх нагодаю для падпісання нейкага пагаднення, замірэння ці іншага жесту. Пэўкур таксама падкрэсліў, што важна засярожвацца не столькі на тым, чым завершыцца перамовы паміж Расіяй і Украінай, а на тым, што яшчэ можна зрабіць для украінскага народу. Алексей Белсат, штаб-кватэра НАТО, Брусэль. Тым часам расійскія акупацыйныя войскі зноў расстралялі палонных ваяроў ЗСУ. Відэа з'явілася ў распараджэнні агенцтва Associated Press. На кадрах відаць, як 4 украінскія байцы выходзяць з разбуранага дому, кладуцца на зямлю. Адзін падымае рукі. Іх расстрэльваюць у спіну. МЗС Украіны ў сувязі з чарговым ваенным злачынствам зрабіла адмысловую заяву. Кіеў патрабуе міжнароднага расследавання і пакарання вінаватых. Пра іншыя падзеі ў свеце ў аглядзе маіх калег. США гатовыя весці перамовы з Расіяй толькі па адной тэме – спынення агню ва ўкраіне. Пра гэта заявіла прэс-сакратарка дзярждэпу Тэмі Брюс. Паводле чыноўніцы, пакуль на вайне гінуць людзі, нічога іншага абмяркоўвацца не будзе. Яна падкрэсліла, усе ключавыя фігуры ў Вашынгтоне, уключаючы прэзідэнта Дональда Трампа і дзяржсакратара Марка Рубія, выступаюць за мірны шлях і чакаюць рэальнай гатоўнасці з боку Расіі. А тым часам спецыяльны пасланнік Дональда Трампа Стыў Уіткаф прыляцеў у Санкт-Петербург. Сёлета гэта ягоны трэці візіт у Расію. Спачатку расійскія медыі паведамілі пра сустрэчу Уіткафа з прадстаўніком Пуціна Кірылам Дмітрыевым. Яна адбылася ў гатэлі Гранд Еўропа, а пасля і пра сустрэчу з самім гаспадаром Крамля. Паводле расійскіх медыяў, Масква высунула новую умову для перамоваў – зняцце санкцыяў з грамадзянскай авіяцыі. Кітай павышае мыты на амерыканскія тавары да 125%. Пра гэта паведамляе мытна-тарыфная камісія Дзяржаўнай рады КНР. Новыя правілы набываюць моц заўтра, 12 красавіка. У Пекіне падкрэсліваюць, дзеянні ЗША – гэта ціск і парушэнне міжнародных гандлёвых нормаў. Нядаўна Злучаныя Штаты Амерыкі пад рознымі падставамі ўвялі мыты для ўсіх сваіх гандлёвых партнёраў, у тым ліку Кітаю, што ёсць сур'ёзным парушэннем міжнародных правілаў справядлівасці і прынцыпаў роўнасці. Кітайскі ўрад разам з адпаведнымі эканомікамі ува ўсім свеце рашуша асуджае такія дзеянні і катэгарычна выступае супраць іх. Ціск і пагрозы з боку ЗША не прывядуць да развязання канфлікту. Амерыканскі бок павінен вярнуцца да справядлівага дыялогу. Кітай ужо прыняў і будзе прымаць наступныя рашучыя захады ў адказ для абароны свайго суверэнітэту, бяспекі і інтарэсаў развіцця. Кітай таксама заяўляе, што наступнае павышэнне тарыфаў з боку Вашынгтону ўжо не мае значэння, бо пры такім узроўні мытаў гандаль са Злучанымі Штатамі практычна немагчымы. У сталіцы Дамініканскай рэспублікі Санта-Дамінга скончылася ратавальная аперацыя на месцы абвалу даху начнога клубу. Паводле агенцтва Reuters загінуў прынамсі 221 чалавек. Абвал даху адбыўся падчас канцэрту, калі ў клубе былі сотні людзей. Гэта адна з самых маштабных трагедый у гісторыі краіны. Яе прычыны пакуль невядомыя. Улады Дамініканскай рэспублікі распачалі расследаванне і працягваюць удакладняць колькасць загінулых.
Падзенне верталёта ў раку Гудзон побач з Манхэттанам у Нью-Йорку. Паводле Associated Press і CNN загінулі ўсе 6 асобаў на борце. Пілот, 2 дарослых і 3 дзяцей. Гелікоптер прабыў у паветры каля 15 хвілінаў. На відэа бачна, што ў верталёта не было хваставога і верхняга вінтоў. Паводле CNN машына ўзляцела з ніжняга Манхэттану, абляцела статую свабоды і ўзнялася да мосту Джорджа Вашынгтона. Пасля чаго пачала зніжацца і ўпала ў ваду. Улады гораду расследуюць прычыны катастрофы. Алесь Яшченко, Руслан Ігнатович, Белсат. Палітвязень і актывіст дэмакратычнага руху Павел Юхневіч выйшаў на волю пасля поўнага адбыцця 5гадовага тэрміну зняволення. Яго затрымалі ў верасні 2020 года. Тады сілавікі са зброяй штурмавалі кватэру, дзе Юхневіч быў разам з сябрамі. Паўла абвінавацілі паводле крымінальнага артыкулу «Удзел у масавых беспарадках». У траўні 2021 года Юхневіча судзілі ў Магілёве разам з Паўлом Северынцам, Яўгенам Афнагелем, Максімам Вінярскім ды іншымі вядомымі прадстаўнікамі апазіцыі. Суд праходзіў у закрытым рэжыме. Увесь тэрмін Павел адбываў у папраўчай калоніі нумар 22 ў Івацэвічах. Пасля вызвалення Юхневіч яшчэ 1,5 года будзе заставацца пад прэвентыўным наглядам. Сёння спаўняецца 14 гадоў з моманту страшнай трагедыі, што адбылася ў сталічным метрапалітэне. Увечары 11 красавіка 2011 года у гадзіну пік выбуховае прыстасаванне разарвалася на платформе станцыі метро Кастрычніцкая, забраўшы жыцці 15 чалавек. Больш за 3,5 сотні людзей атрымалі раненні. Віну за тэракт улады склалі на Дмітрая Канавалова і Владзіслава Кавалёва. Суд, які праходзіў у паскорным рэжыме, прызнаў іх вінаватымі. Галоўным доказам было прызнанне Канавалова. Абодвух хутка пакаралі найвышэйшай мерай – расстрэлам. Аднак і праз гады віна тых, каго прызналі вінаватымі, выклікае сумневы. Грамадскасць і праваабаронцы ставяць пад пытанне аб'ектыўнасць следства. Не знайшлі адбіткаў пальцаў, не зафіксавалі слядоў выбухоўкі на адзенне абвінавачанага. Родныя Владзіслава Кавалёва сцвярджалі, што паказанні былі выбіты катаваннямі. 13 гадоў таму у будынку парламента жорстка збілі дэпутатаў ад апазіцыйнай фракцыі БНФ «Адраджэнне». Народныя абранцы пратэставалі супраць прапанаванага Лукашэнкам першага ў Беларусі рэферэндуму, што дазваляў распускаць Вярхоўны Савет. Той дзень шмат хто называе пачаткам устанаўлення дыктатуры ў краіне. Руслан Ігнатович. Вярнуць савецкую сімволіку, надаць расійскай мове статус дзяржаўнай, пачаць інтэграцыю з Расіяй і атрымаць права распускаць Вярхоўны Савет. У весну 1995 года Александр Лукашенко, які толькі нядаўна заняў прэзідэнцкую пасаду, ініцыяваў правядзенне рэферэндуму ў гэтых пытаннях. Ініцыятыва выклікала востры супраціў з боку апазіцыі. Дэпутаты фракцыі БНФ «Адраджэння» называлі рэферэндум неканстытуцыйным. Калі спрэчкі ў сесійнай зале не далі выніку, 11 красавіка 19 народных абраннікаў пайшлі на галадоўку. Яны селі перад трыбунай у авальнай зале і засталіся там на ноч. Перад галадоўкай мы некалькі дзён на сесіі даказвалі неканстытуцыйнасць рэферэндуму безвынікова, і гэта быў апошні сродак на фоне апатыі большасці насельніцтва і да мовы, і да сімвалаў, і да інтэграцыі з Расіяй, ну і шчыра будзем казаць, да ўласнага лёсу ўвогуле. У ноч на 12 красавіка паступіла паведамленне пра нібыта мінаванне будынку парламенту. Гэта была фармальная падстава для сілавога ўмяшання. Каля 3 гадзіны ночы ў залю ўварваліся людзі з аўтаматамі, супрацоўнікі службы бяспекі прэзідэнта і спецназ. Літаральна праз месяц рэферэндум усё ж правялі. Лукашенко атрымаў жаданыя паўнамоцтвы. Аднак, нягледзячы на відавочнае парушэнне закону, ані пракуратура, ані кіраўніцтва Вярхоўнага Савету не зрабілі рэальных крокаў. Безумоўна, пасля збіцця дэпутатаў Лукашенко мусіў быць не толькі адпраўлены в адстаўку, але і ісці пад суд. Можна прад'яўляць прэтэнзіі кіраўніцтву Вярхоўнага Савета і пракуратуры, але яны арыентаваліся на грамадства, а людзі маўчалі. Ну вось за гэтае маўчанне сёння расплочваюцца дзеці і внукі.
Жорсткае разбурэнне парламенцкай сістэмы не засталося без адказу, хіба што інтэлігенцыі. Пісьменнік Васіль Быкаў у тыя дні выказаўся вельмі проста і дакладна. Сёння ён перамог рукамі гарэлаў у чорных масках. Ужо пэўна, што на Беларусі не будзе парламенту, не будзе дэмакратычных выбараў, знікнуць рэшткі вольнай прэсы. Краіны закіруе прэзідэнцкая хунта. А як кіруюць хунты, мы добра ведаем з нядаўняга вопыту. Што ж, можна хіба павіншаваць беларусаў з мінулымі выбарамі. Гора не зробіш для сябе, для грамадскасці, для нашчадкаў. Словы класіка аказаліся не проста эмоцыяй, а прароцтвам. 12 красавіка 1995 года. Дата, калі беларускі парламент страціў незалежнасць. З гэтага моманту адлік дэмакратыі пайшоў у адваротны бок. Руслан Ігнатовіч, Белсат. І на гэтым, спадарства, завяршаем сённяшняе выданне аб'ектыву. Больш навінаў шукайце ў нашым тэлеграме. Проста навядзіце камеру смартфону на QR-код, які бачыце на экране, і пераходзьце па спасылцы. Толькі не забывайцеся пра ўласную бяспеку. А ўжо зараз праграма Белсат онлайн і студыя Белсат, дзе да мяне далучыцца Вітаў Сіўчык. Так, Алесю, я ўжо тут, і сёння ў студыі мы паразмаўляем пра тое, як Лукашенко хоча запрасіць 150 тысячаў пакістанцаў у Беларусь, а таксама звернем увагу на вельмі трагічную гадавіну тэракту ў менскім метро. І нават паразмаўляем з чалавекам, якога затрымлівалі і спрабавалі абвінаваціць у датычнасці да выбуху. Усё гэта неўзабаве, а ўжо зараз агляд матэрыялаў з нашага сайту. Вонкавы гандаль ужо 6 месяцаў запар толькі вымывае валюту з краіны. Пра гэта пішуць нашыя калегі з сайту belсат.eu са спасылкай на лічбы Нацыянальнага банку. Толькі за 2 апошнія месяцы імпарт перавысіў экспарт на 443 мільёны долараў. З афіцыйных звестак апошні раз пазітыўнае сальда было летась у студзені-жніўні. Тады мы нагандлявалі ў плюс на 187 мільёнаў долараў. Пасля гэтага усцяж мінус. Як падлічыў Нацбанк, у студзені-лютым экспарт знізіўся амаль на 4%. Імпарт вырас на 3,6%. У выніку розніца паміж экспартам і імпартам склала 907 мільёнаў долараў. У выпадку з паслугамі экспарт вырас на 15%, а імпарт на 18. Хоць улады і хаваюць, чым Беларусь гандлюе з іншымі краінамі, эксперт даследчага цэнтру БЭРОК Дмітрый Круг выказаў думку, што праблемы галоўным чынам паўсталі з продажам стратэгічных тавараў, нафтапрадуктаў і калійных угнаенняў. Тым часам сціснуўся і расійскі рынак. Паводле эканаміста, каб спыніць выцек валюты з Беларусі, рэжым Лукашэнкі можа пайсці на абмежаванне імпарту. Беларусь працягвае прадаваць калійныя ўгнаенні ў краіны еўразвязу нават пасля ўвядзення санкцыяў. Аднак ёсць адно але. Прыбытак ад продажу значна паменшыўся. Цікавыя акалічнасці гэтай тэмы прыводзяць нашыя калегі з сайту belsat.eu. Летась Беларусь прадала ў краіны еўразвязу калійных угнаенняў больш чым на 80 мільёнаў еўраў. Гэта амаль утрая болей, чым пазалетась, але значна менш, чым у папярэднія гады. Такія лічбы прыводзіць Еўрастат. Паводле гэтых звестак сектаральныя санкцыі і наўпроставыя абмежаванні супраць Беларусь-Калію значна скарацілі экспарт яго прадукцыі ў краіны ЕС. Самым прадаваным відам солі сталася тэхнічная соль галіт. Толькі ў студзені Беларусь прадала ў еўразвяз тэхнічнай солі на 442 тысячы долараў. Менавіта гэты тып прадукцыі, як азначае беларускі расследавальніцкі цэнтр, Беларусь-Калій працягвае экспартаваць у еўрапейскія краіны ад імя іншай фірмы «Норта», што дазваляе абыходзіць санкцыі. Больш статыстычнай інфармацыі аб продажы беларускіх угнаенняў у еўразвяз можна даведацца на нашым сайце. Прадстаўнікі рэжыму заяўляюць пра змену элітаў. Сваё даследаванне на гэтую тэму рыхтуе заснавальнік Цэнтру новых ідэяў Рыгор Астапеня. З некаторымі высновамі гэтага даследавання можна пазнаёміцца ўжо цяпер у артыкуле на нашым сайце. У праграме «Часікі цікаюць» Рыгор Астапеня адзначыў, што Аляксандру Лукашэнку больш падабаецца атачаць сябе маладымі людзьмі.
Александр Лукашенко ўвесь час амалоджвае кадры. Калі паглядзець на ўзрост яго і прэм'ер-міністра ў момант назначэння гэтага міністра, то ўвесь час расце адлегласць паміж імі. То бок ён свядома гэта робіць. Спачатку былі людзі крыху старэйшыя ад яго, потым роўныя. Тое самае з адміністрацыяй прэзідэнта. Там таксама кіраўнікі адміністрацыі спачатку былі прыкладна яго пакалення, а пасля расла прорва ва ўзросце паміж імі. Цяпер яна максімальная, амаль у 2 разы. Час зуброў скончыўся, дадае Астапеня. І з гэтым згодны палітычны аглядальнік Артём Шрайбман. На ягоную думку, Лукашэнку здаецца, што людзі, якія менш часу знаходзяцца ў дзяржапараце, больш лаяльныя да яго. Таксама эксперты заўважылі, часта здараецца, што на месцы старых чыноўнікаў прыходзяць іхныя дзеці. Але гэтая тэндэнцыя назіраецца і ў дэмакратычных структурах. На думку каардынатара праграмы «Кадравы рэзерв для новай Беларусі» Юрыя Губарэвіча, маладыя чыноўнікі на службе ў Лукашэнкі не прынясуць якасных зменаў. Галоўная прычына, на думку Губарэвіча, у тым, што рэжым усё яшчэ шукае лаяльных, а не таленавітых. Беларускі вытворца адзення Марк Фармель запрасіў расійскую спявачку Ольгу Бузову прэзентаваць новую калекцыю. Гэтая расійская зорка вядомая тым, што адкрыта падтрымала вайну Расіі супраць Украіны. Нашыя калегі з сайту пазванілі ў кампанію і спыталіся пра мэты супрацы з Бузавай. Апошняя калекцыя Марк Фармель пад назваю «Мне можна всё» створаная ў супрацы з Ольгай Бузавай. На сваім сайце вытворца паведамляе, што Бузава стала не толькі музай і тварам рэкламнай кампаніі, але і галоўнай мадэллю. Выбар мадэлі і твару кампаніі адразу падаўся дзіўным некаторым беларусам. Па-першае, крытыкавалі выбар расейскай, а не беларускай зоркі. Па-другое, спасылаліся на палітычную ангажаванасць Бузавай. За падтрыманне вайны яна трапіла пад санкцыі Украіны і ў спіс распальвальнікаў вайны расійскага фонду барацьбы з карупцыяй. Заінтрыгаваныя выбарам твару калекцыі нашыя калегі з сайту belsat.eu пад выглядам пакупніка пазванілі ў Марк Фармель. Вось што прадстаўнік прадпрыемства сказаў аб прычынах супрацы з Бузавай. Проста гэта папулярная асоба. У нас няма ніякіх негатыўных асацыяцыяў з ёй. І Ольга Бузова папулярная ж не толькі ў Расіі. Усё ж такі Марк Фармель гэта не толькі Беларусь. Нашыя крамы ёсць і за межамі Рэспублікі Беларусь. То бок гэта не толькі Беларуссю абмяжоўваецца. Гэта Казахстан, Узбекістан, Расія. Таксама ў кампаніі запэўнілі, што супраца з Ольгай Бузавай шмат каму спадабалася, а сама калекцыя «Мне можна всё» прадаецца добра. Больш дэталяў на гэту тэму можна дазнацца з нашага сайту belsat.eu. Такія матэрыялы на нашым сайце. Заглядайце на нашу старонку ў інтэрнэце, але памятайце пра захады бяспекі. Таксама, калі для вас гэта бяспечна, стаўце ўпадабанні і пакідайце каментары пад нашай трансляцыяй у Ютубе. А ўжо зараз запрашаю на студыю Белсат. Далёкая краіна можа зрабіцца значна бліжэйшай. Лукашенка запрасіў у Беларусь 150 тысячаў пакістанскіх рабочых. Да таго ж, Пакістан можа прапанаваць сваю прадукцыю ў Еўропу праз Беларусь. Такую прапанову Лукашенка агучыў прэм'ер-міністру Пакістана Шабазу Шарыфу, які знаходзіцца з афіцыйным візітам у Менску. Напярэдадні пакістанскі прэм'ер сустрэўся з узурпатарам у нефармальнай абстаноўцы. Сёння ж у Палацы Незалежнасці прайшлі перамовы ў пашыраным складзе. Адною з тэмаў перамоваў з прэм'ер-міністрам Пакістану былі працоўныя рэсурсы. Паводле Лукашэнкі, у гэтай ісламскай рэспубліцы ёсць шмат людзей, якія хочуць працаваць у Беларусі. Будут направлены специалисты разных отраслей, тех отраслей, которых мы попросим, и руководство Пакистана помогут нам подобрать таких людей. Пусть это будет 100 тысяч, может быть 120, 150 тысяч этих специалистов. Мы готовы принять их в Беларуси и создать им необходимые условия для работы.
Паводле узурпатара, пакістанскія спецыялісты ў тэкстыльнай прамысловасці могуць з'явіцца ў Баранавішах. Па выніках сустрэчы Лукашенка і Шехбаз Шарыф падпісалі пакет дакументаў. У тым ліку пагадненні аб вайсковай супрацы, аб рэадмісіі, а таксама аб супрацы паміж міністэрствамі ўнутраных справаў у галіне барацьбы са злачыннасцю. Спадарства, до нашага эфіру далучаецца палітолог, кандыдат гістарычных навук Яўген Красулін, таксама адмысловец у нееўрапейскіх цывілізацыях. Спадар Яўген, добры вечар. Вечар добры. Пакістан – гэта вялікая краіна, там жыве цяпер больш за 240 мільёнаў чалавек, таму падаецца, што 150 тысячаў рабочых з такой дзяржавы – гэта не такая вялікая лічба для Пакістану. Ці рэальна яны могуць прыехаць у Беларусь? Ну так, я вось паспрабаваў адразу прыгадаць арыфметыку. Гэта падаецца недзе 0,06% насельніцтва Пакістана. Там цяпер, акругляючы 242 мільёны пражывае. Канечне, не такая вялікая лічба, улічваючы агульную эканамічную сітуацыю ў краіне, а яна не надта бліскучая. Там высокая ступень беспрацоўя, там вельмі маленькія прыбыткі ў насельніцтва, там больш за 40% насельніцтва жыве за рыцай беднасці. Таму, канечне, пашукаць шчасце за межамі краіны, гэта шмат хто з пакістанцаў пра гэта марыць. У мінулым годзе за кошт міграцыі, падаецца, недзе 287 тысячаў Пакістан згубіў. Такім чынам, для Пакістана гэта, канечне, невялікая напруга сабраць вось гэтых 150 тысячаў, як сказано, маладых людзей. Дарэчы, цікава, што ў Пакістане перавага на мужчынскім насельніцтве крыху. Невялічкая, но тым не менш ёсць, так што мужчынаў можна куды-небудзь падзець. Да таго ж насельніцтва маладое, бо гэта мусульманская краіна, там такіх праблемаў з дэмаграфіяй, як у Еўропе, няма. Няма, но тым не менш, вось міграцыя, яна, канечне, дадае тут пытанняў і радасць Шарыфа. А вось я сёння зайшоў на сайты навінных гэтых самых агенцыяў пакістанскіх, і там проста бачна вялікая радасць. 150 тысячаў мы вось, там не хапае, толькі сплавілі з рук. І вось мы бачылі ў вашым сюжэце рэакцыю Шарыфа на гэтую навіну, што вось там я магу і 150 тысячаў прыняць, і он жа ўдаленцы запляскаў, відавочна гэта абмяркоўвалася. І гэта чакалася. І вось тут пытанне галоўнае, гэта, канечне, да якасці гэтай працоўнай сілы, бо абяцана, канечне, яны там будуць высачэзнага ўзроўню, усе засертыфікаваныя, як было сказано, любы сертыфікат выпішам, не сумняваюся, выпішуць. Праблема ў тым, што калі паглядзіш на сітуацыю з адукацыяй у Пакістане, у тым ліку прафесійнай, там недзе траціна дзяцей школьнага ўзросту не ходзяць у школу. Траціна. А 2/3 з тых, хто ходзяць, не атрымліваюць неабходнага ўзроўню адукацыі. Узнікае пытанне, так, а дзе знойдзецца вось гэтыя 150 тысячаў звыш спецыялістаў, як нам распавядаюць, дзеля таго, каб проста вось панскага плеча іх кінуць маленькай Беларусі, недзе на ўскрайку свету. Спадар Яўген, ці сапраўды, на ваш погляд, Лукашенка зможа ліквідаваць вось беларускі недахоп кадраў гэтымі людзьмі з Пакістану, у якіх галінах эканомікі яны могуць быць карыснымі, ці ў якія галіны эканомікі іх проста могуць даслаць, скажем так? Дык мы ж з вами і разважаем над гэтым. Вось там прагучала пра тэкстыльную прамысловасць нейкая фраза. Так, Пакістан тут мае вялікі досвед, мае, відавочна, спецыялістаў, но праблема зноўку ў тым, што Пакістану самому трэба развівацца. І дзеля таго, каб развіваць Беларусь, дарэчы, у пакістанскіх выданнях вельмі цікавая фармулёўка, што Лукашенка папрасіў Пакістан даслаць яму 150 тысячаў маладых людзей, каб дапамагчы ў пабудове нацыі. Там не ў тэкстылі, не ў гэтым самым горнай здобычы, а вось у пабудове нацыі. Толькі якой нацыі? Цікавая такая фармулёвачка. Вось, просто як на племя дасылаюць, хоць, канечне, наўрад ці. І
калі паглядзець па структуры эканомікі пакістанскай, гэта ўсё ж такі больш за 60-65% гэта сельская гаспадарка. То бок, ну, спецыялісты па сельскай гаспадарцы адразу прыходзяць у галаву. Але праблема ў тым, што ў тых жа тэкстах, дзе ідзе гаворка пра гэтыя 150 тысячаў спецыялістаў, ідзе гаворка, што добра бы Пакістану навучыцца ў Беларусі вядзенню сельскай гаспадаркі. І вось зноўку, ну што, яны будуць дасылаць да нас спецыялістаў, каб яны нас вучылі ці каб мы іх вучылі. Можа, яны разлічваюць, што вось яны там прыйдуць у беларускую сельскую гаспадарку і будуць падымаць яе спачатку там як простыя працоўныя, а потым можа дасягнуць нейкіх вяршыняў беларускага дзену і вярнуцца ўжо на радзіму так дасведчанымі людзьмі, каб развіваць ўжо сваю краіну, сваю нацыю. Но зноўку тут праблема ў тым, што, ну вось давайте параўнаем сітуацыю эканамічную ў Беларусі, сітуацыю эканамічную ў Пакістане. У Беларусі пакуль крышачку лепш. Па прагнозах Міжнароднага банку і Міжнароднага валютнага фонду у бліжэйшыя гады Пакістан будзе паступова выпраўляць сваю эканамічную сітуацыю. Дзеля гэтага там трэба правесці рэформы сістэмныя, ну, у першую чаргу там прыбраць дзяржаву з эканомікі. Там занадта шмат дзяржавы ў эканоміцы. І тут мы адразу разумеем, што ў Беларусі ніякіх перспектыў. Бо дзяржава беларуская пры Лукашэнцы з эканомікі не сыдзе. А гэта значыць, пакістанскім вось гэтым 150 тысячам маладых спецыялістаў будзе няма чаго лавіць у нашай краіне. І адразу што думаецца? Адразу думаецца пра вось гэты знешні перыметр, межы Беларусі. На захадзе, не будзем выключаць і межы на ўсходзе, праз якія гэтыя 150 тысячаў маладых спецыялістаў, я думаю, даволі хутка, калі іх давезуць, даволі хутка рвануць шукаць шчасце ў іншых месцах. Бо зноўку для пакістанцаў яны цудоўна ведаюць свет, яны ведаюць, дзе водзяцца грошы, дзе ёсць магчымасці і дзе іх няма. Вось тут яны ў Беларусь прыедуць як у стартавую пляцоўку, а далей, ну далей глядзім рэпартажы з беларуска-польскай мяжы, беларуска-літоўскай мяжы, вось, і перакладаем гэта на будучыню. Дарэчы, у Пакістана ж свая вялікая праблема з мігрантамі. Вось у 31 сакавіка быў дэдлайн па высылцы ўсіх афганцаў. Афганцаў на хвіліначку там мільёны на тэрыторыі Пакістану, яшчэ з савецкай вайны. І вось усе гэтыя мільёны пакістанцы жадаюць адправіць абратна. Хоць шмат хто з іх ужо нарадзіўся на тэрыторыі Пакістану, Афганістану ніколі не бачыў. Дык можа гэта і будуць тыя самыя 150 тысячаў? Вось улічваючы прастэчу надрукоўкі сертыфікатаў, я б не выключаў такую магчымасць. Нельга гэта сказаць з гарантыі. Яшчэ одно меркаванне. Палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў, вядоўца праграмы «Двубой» на Белсаце, таксама распавёў, што ён думае пра вось гэтае запрашэнне Лукашэнкі прыехаць 150 тысячаў пакістанцаў, каб прыехалі ў Беларусь, і ці сапраўды яны могуць замяніць беларусаў, якіх не хапае на рынку працы. Давайте паслухаем, потым вернемся да нашай размовы. Я даволі скептычна ставлюся менавіта да пакістанскага варыянту, паколькі людзі не ведаюць мову, адрозненне, напрыклад, ад мігрантаў з Цэнтральнай Азіі, былых постсавецкіх краінаў Цэнтральнай Азіі. І не думаю, што ім будзе так лёгка менавіта грамадзянам Пакістану тут адаптавацца на нашым беларускім рынку. Таму вось гэтыя заявы Лукашэнкі, я лічу на яго звыклае такае жаданне зрабіць нешта прыемнае таму палітыку, кіраўніку той дзяржавы, з якой ён размаўляе. Спадар Яўген, я б хацеў яшчэ запытацца хутчэй пра такі палітычны вонтак сённяшняга візіту, то падобныя візіты да Лукашэнкі ці Лукашэнкі да кагосьці лукашэнкаўскай прапагандай падаюцца як тое, што з'яўляецца часткай нейкага блоку, такога антызаходняга, што разам з Кітаем, з Індыяй, з Расеяй, вось з Пакістанам яны супрацьстаяць заходняму свету. Ці сапраўды існуе такі нейкі маналітны блок з аднолькавымі мэтамі і якая роля там адводзіцца рэжыму Лукашэнкі? Значыць, вось вы назвалі дзве краіны ў пералічэнні, якія адразу разбіваюць гэты маналіт. Гэта Індыя і Пакістан.
Вось калі глядзець на Пакістан увогуле і на, скажем, адносіны з ім, гэта адразу такі пяцікутнік. Гэта Пакістан, Індыя, Кітай, Расія і хто там у нас яшчэ да Пакістану блізка. Ну, добра, вылецела з галавы. Вось, і тут трэба глядзець, як гэтыя краіны паміж сабой узаемадзейнічаюць, бо Пакістан, уласна кажучы, асабліва цяпер, у сувязі з праектам калідору поўдзень-поўнач ад пакістанскага ўзбярэжжа марскога праз Афганістан, Сярэднюю Азію да Расіі, конечно, Пакістан гэта вельмі істотнае звено у гэтай сітуацыі. А праблема ў тым, што гэтаму істотнаму звяну патрэбны проста ліхаманкава грошы, канешне, не ў Беларусі іх браць, і нават не ў Расіі іх браць. У Расіі няма такіх грошай. Такія грошы ёсць у таго ж МВФ, у таго ж Сусветнага банка, дзе кіруюць амерыканцы. Таму Пакістан вельмі праамерыканская краіна. Прынамсі, у эліце, якая разумее, што будзе, калі раптам пачаць сварыцца з амерыканцамі. Тым не менш, Пакістан спрабуе крышачку дыверсіфікаваць сваю залежнасць ад захаду, і у тым ліку ад амерыканскіх саюзнікаў у персідскай затоцы. І яны спрабавалі вось апошнія гады вельмі актыўна наладжваць адносіны з Расіяй. І, канешне, асабліва зброя расійская цікавіла. На што тут жа нарваліся? На Індыю. Расія з Індыяй таксама выбудоўвае такія, цесныя адносіны, каб хоць кудысьці спіхнуць і свой калій, і сваю нефтянку. А як толькі Індыя пабачыла, што прадаецца Пакістану, яна адразу ў позву: а што гэта такое? А чаму гэта вы нашым ворагам, вы, нашыя сябры, такое пастаўляеце? І вось тут роля Беларусі так прамалёўваецца, як шмат у якіх яшчэ рэгіёнчыках свету, як, напрыклад, у той жа Лібіі. Выкарыстоўваць Беларусь як пракладку для паставак зброі у той жа Пакістан. І вось тут, уласна кажучы, зразумела, чаму акрамя 150 тысячаў рабочых яшчэ гучала тэмка вайсковага супрацоўніцтва. І вось тут зноўку Пакістан, ён, канешне, можа карыстацца гэтым. Вось атрымліваць праз Беларусь зброю, но ён таксама будзе вельмі асцярожны, як толькі на яго цыкнуць. Ён адразу гэта ўсё спыніць. Як была сітуацыя з расійскім звадкаваным газам, яму дазволілі, Пакістану ў 23-м годзе дазволілі набываць расійскі звадкаваны газ. Но толькі па тых тарыфах, якія ухваляць амерыканцы. І гэта дэманструе, што Пакістан гэта далёка, скажем так, нетрывалы элемент вось гэтага блоку, так, як мы кажам, зла. Індыя тое ж самае. Слухайце, Індыю зараз даволі актыўна і адносна паспяхова, скажем так, уцягваюць вось у гэтае інда-ціхаакіянскае НАТО як сістэму абароны ад Кітаю. Так што тут аніякай маналітнасці, аніякай супольнасці. Пра гэта казаць няма чаго. Прытым таваразварот паміж Беларусю і Пакістанам складае 50 мільёнаў долараў. Мізэрная лічба, як кажуць эканамісты, таму бачна, што не эканамічныя тут, альбо не толькі эканамічныя матывы былі ў гэтым візіце пакістанскага прэм'ер-міністра ў Менск. Спадар Яўген, вялікі вам дзякую за тое, што далучыліся да нашага эфіру. З намі на сувязі быў кандыдат гістарычных навук, адмысловец у нееўрапейскіх цывілізацыях Яўген Красулін. Працягваем выданне. Сёння трагічная дата ў найноўшай беларускай гісторыі. 14 гадоў тэракту ў менскім метро. 11 красавіка 2011 года ў гадзіну пік на станцыі метро Кастрычніцкая паводле афіцыйнай версіі, каля прыбыцця цягніка выбухнула самаробная бомба. У выніку тэракту 15 асобаў загінулі, больш за 200 пацярпелі.
Ужо на наступны дзень 12 красавіка дзяржаўныя органы паведамілі, што знайшлі падазраваных, а 13 Лукашенко абвясціў пра іхнае затрыманне. Абвінавачанні выставілі на радзінцам Віцебску 25-гадовым Уладзіславу Кавалёву і Дмітрыю Канавалаву. Падчас следства ім таксама інкрымінавалі датычнасць да выбуху ў 2008 годзе у дзяржаўны дзень незалежнасці ў Менску. Суд у гэтай справе пачаўся 15 верасня 2011. Прысуд фігуранты выслухалі 30 лістапада таго ж года. Нягледзячы на шэраг несупадзенняў і недахопаў следства і судовага разбору, Кавалёва і Канавалава прызналі вінаватымі і асудзілі на расстрэл. Вырак выканалі ў сакавіку 2012 года. Аднак альтэрнатыўныя версіі пачалі з'яўляцца амаль адразу пасля тэракту. У тым ліку і з той прычыны, што менш як праз гадзіну пасля выбуху на месца трагедыі прыбыў Лукашенко разам з малодшым сынам Мікалаем. До нашай праграмы далучаецца вельмі незвычайны госць, бо гэта чалавек, якога ў 2011 годзе нават затрымлівалі і ўвогуле спрабавалі ледзьве не абвінаваціць у датычнасці да тэракту. З намі на сувязі праваабаронца Павел Левінаў. Спадар Павел, вітаю вас. Добрый вечер. Раскажыце, калі ласка, пра гэтую гісторыю. Як так сталася, што вас у 2011 годзе затрымлівалі і ледзьве не прыцягнулі да нейкай там крымінальнай справы? Задерживали меня, как обычно, как сейчас задерживают любого гражданина, и предъявили обвинение, подозрение в совершении взрыва в Минском метро. Задержали меня, насколько я помню, 19 апреля 2011 года, доставили во Фрунзенский РОВД и пытались сделать меня заказчиком этого действия. И вся моя вина лишь была в том, что я являюсь правозащитником, я защищаю права человека от действий властей, и значит я противник власти, в том, что я бывший военнослужащий. Вот. Ну и самое абсурдное было это то, что я из Витебска. Вот, как будто Витебск — это город-террорист. Але тады вас выпусцілі і вы апынуліся на волі, ці тое, што вас увогуле затрымлівалі і спрабавалі прыцягнуць да гэтай нейкай там адказнасці, не сведчаць пра тое, што рэжым хацеў адмыслова паказаць, што, маўляў, праціўнікі ўлады зрабілі тэракт альбо замовілі гэты страшэнны тэракт. Ну да, если вы помните, Лукашенко и говорил, что эти два хлопчика не могли сделать это самостоятельно, за ними кто-то стоял. Вот, и того кого-то надо было найти. Выбор пал каким-то образом на меня. И да, я 10 суток отсидел на окресте, но я не понимал, за что я сижу. И у меня до сих пор есть на руках копия постановления о моем задержании по непосредственному подозрению в совершении этого деяния. Но документа о том, что с меня сняты эти подозрения, у меня до сих пор нет. Гэта, канешне, увогуле нейкі сусельны абсурд, калі нават з розных бакоў, калі паглядзець на гэтую справу, калі вось загінулі людзі, а вас па адміністрацыйным артыкуле кінулі ў ізалятар на Акрэсціна, так? То бок зноў бачым гэтую палітычную такую абсалютную падаплёку. Калі шырэй паглядзець, вось мінула 14 гадоў, мы ведаем, што беларускае грамадства, значная яго частка не давярае афіцыйным вынікам следства і мяркуе, што ўсё там было вельмі нячыста. Вы з вышыні часу, калі глядзіце на гэта, што вы думаете, хто ўсё ж таки злазіў тэракт у Менскім метро? Смотрите, я по своей деятельности общаюсь не только с жертвами белорусского режима, но и с теми людьми, которые нарушают права человека. Так вот, даже они после того, когда прошло чуть более 100 дней и этих молодых людей расстреляли, очень засомневались в том, что эти два молодых человека совершили этот теракт. Это один момент. Второй момент. Мы все знаем, что все вещественные доказательства по делу почему-то было принято решение уничтожить. И поэтому мы ни через 10 лет, ни через 20, ни через 100 лет даже не сможем провести экспертизу, да, чтобы установить всю правду. В лучшем случае это останутся заключения экспертов на бумаге, которым можно верить, можно не верить.
Вот. И если взять нынешнюю историю, да, то вот буквально на днях 89-летний японец был оправдан после того, как его почти 50 лет приговорили к смертной казни. Вот он ее ожидал, и в конце концов его оправдали. Вот. И не расстреляли за эти 50 лет. Белорусское же государство расстреляло 2 молодых людей в течение 100 лет. Гаспадар Павел, калі вяртацца да таго моманту вашага затрымання, як паводзілі сябе следчыя, якія метады выкарыстоўвалі, ці было па тым, як яны сябе паводзяць, бачна, што стаіць задача проста знайсці кагосьці, на каго павесіць гэтае злачынства, што перад імі стаяла задача знайсці, не глядзячы ні на што? Ну, смотрите, как мне тогда показалось, да, им, вот, не знаю, если бы они нашли у меня хотя бы одну такую занозу, которую бы можно было пристегнуть к этому делу, то я бы, наверное, точно пошел к паровозам. Но у них не получилось за 10 дней, пока я находился на Окрестино, ничего найти. Вот. То есть задача стояла. Вот. Но, опять-таки, низкий профессиональный уровень сотрудников и Фрунзенского РОВД, наверное, исследователей, да и потом, как и показал судебный процесс и гособвинения, и самого суда, за исключением работы адвокатов, которые в то время оказались на высоте. И если, ну, представьте, в зале судебного заседания, когда потерпевшим дают высказаться по делу, и потерпевшие по делу встают и говорят о том, показывая рукой на клетки, в которых, как эти звери в зоопарке, да, сидят эти 2 молодых человека, и говорят, что суд не привел достаточных доказательств того, что данные люди виновны в совершении этого. Калі згадаць той перыяд, гэта было праз некалькі месяцаў пасля плошчы 2010 года, пасля чарговых сфальсіфікаваных выбараў. Гэта быў час, калі распачынаўся эканамічны крызіс, калі заходні свет задумаўся над сур'ёзнымі таксама санкцыямі супраць рэжыму. І у многіх людзей, ну, такія думкі ўзнікалі розныя. Ці не з'яўляецца гэта нейкім дзіўным супадзеннем, што вось цяпер тэракт у менскім метро адбыўся. Светлай памяці Станіслав Шушкевіч выказваўся наступным чынам. Лукашенко з сынам ніколі б не прыехаў праз гадзіну пасля тэракту на станцыю метро, калі б, ну вось ізноў людзі думаюць, ці сапраўды узурпатар тады быў упэўнены у тым, што няма нейкай другой бомбы, што ўсё там будзе бяспечна. Як вы ацэньваеце вось гэтыя моманты? Я здесь полностью согласен с Станиславом Станиславовичем и хочу вам сказать, что я посещал практически все судебные заседания по этому делу, на 2 я только не был. И вот приведу вам такой пример. Нам говорят, что сумка стояла под скамейкой, и сумка, в которой было взрывное устройство, стояла под скамейкой, и на которой сидел человек. И вот после взрыва этой сумки человеку оторвало ноги. Вот. Но мы видели все картинки. Если бы сумка действительно находилась под скамейкой, то, ну, от этого человека ничего бы не осталось. По моему глубокому убеждению, взрывчатка была заложена как раз-таки в тумбу, в гранитную тумбу из-под скамейки. И вот когда одна из сторон этой тумбы летела в сторону вагона, и вы видели, какие в вагоне были пробоины, а вторая просто как ножом вот, отрезала ноги человеку, и человек остался жить. Поэтому эта версия властей не вызывала доверия. Не вызывала доверия версия властей о том, что, ну, этих ребят задержали буквально сразу, но экспертиза, надо отдать должное тем экспертам, которые сделали, наверное, правильную экспертизу, да, достоверную. У них не нашли ни в волосяных луковицах, ни в ушных, в носных пазухах примесей, никаких взрывных устройств, ни даже той пыли, которая была в Минском метро. Это тоже говорит о том, что вряд ли Коновалов находился в момент взрыва в Минском метро.
Вот, и поэтому думаю, что и власти знали, что никакого другого взрывного устройства там нет, и можно спокойно туда идти, только с сыном, а можно было взять всю администрацию или там всю свою семью. Невялічкая рэмарачка наконт таго, як грамадства паставілася да вынікаў так званага расследавання. Нашы гледачы пад трансляцыю ў Ютубе успамінаюць, што калі расстралялі меркаваных выканаўцаў тэракту, каля метро на мемарыяле быў надпіс 15 плюс 2 ахвяры і партрэты Канавалава і Кавалёва, пакуль міліцыянты не прыбралі. Вось такі давер да следчых. Дакладна, даверу грамадства няма. І яшчэ адзін цікавы момант. Я вось пераглядаў хроніку тых дзён, пабачыў, што ад генеральнай пракуратуры гэтай справай займаўся вядомы цяпер усім Андрэй Швед, які цяпер гаворыць пра генацыд беларускага народу, які займаецца палітычным пераследам. Ці вы звязваеце далейшае прасоўванне яго кар'еры з гэтым маланкавым расследаваннем? Ну, я думаю, что да, потому что, ну, вы посмотрите, все пошли в рост, кто имел непосредственно участие в этом деле. Что судьи, что гособвинители, что там был и военный гособвинитель, и, как говорится, гражданский гособвинитель. У всех у них все сложилось хорошо, за исключением этих двух ребят и тех жертв режима, которые пострадали от этого террористического акта. Спадар Павел, дзякую вам вялікі за тое, што знайшлі час, каб долучыцца да эфіру студыі Белсат. З намі на сувязі быў праваабаронца Павел Левінаў. Шановныя гледачы, калі для вас гэта бяспечна, ставце ўпадабанне пад нашым відэо ў Ютубе і пакідайце каментары. А давайте зараз паглядзім, што падрыхтавалі нашыя калегі з рэдакцыі сацыяльных сетак Белсату. З рахунку фонду «Беларусь Ліберці», што належыць Анжаліцы Мельнікавай, зніклі грошы, прызначаныя для каардынацыйнай рады і кіберпартызанаў. Хто і як узяў гэтыя грошы? З такім пытаннем нашыя калегі звярнуліся да падпісчыкаў YouTube-каналу «Белсат Ньюс». Удзел у апытанні ўзялі амаль 250 асобаў. Больш за палову з іх мяркуюць, што Анжаліку Мельнікаву прымусілі зняць грошы з рахунку. Каля 30% выказаліся за тое, што спікер ККР зняла грошы для сябе, а 7%, што сродкі з рахунку фонду «Беларусь Ліберці» скралі махляры. Праз палітычныя рэпрэсіі беларуска Кацярына з 3 дзецьмі ў 2021 годзе пераехала ва ўкраіну, а пасля пачатку паўнамаштабнай агрэсіі ў Польшчу. Там у ейнай дачкі Дар'і знайшлі першасную медыастынальную лімфому. Пасля аперацыі дзяўчынка была ў рэанімацыі на штучнай вентыляцыі лёгкіх. Цяпер яна працягвае сваё змаганне з наступствамі анкалагічнай хваробы. І ёй патрэбная дапамога. Гісторыю Дашы паказалі ў праграме «Беларус беларусу», якую вы можете паглядзець на YouTube-канале «Белсат Лайв», а фрагмент далей у нашым эфіры. Деньги нужны на то, чтобы восстановить Дашу на здоровье. Да, на реабилитацию сейчас очень большая очередь, которая бесплатная реабилитация. Это очередь не 1 год. Вот. Мне бы хотелось, чтобы Даша быстрее стала хорошо ходить, хорошо дышать, да, чтобы было под наблюдением врача кардиологического, да, потому что у нее сердце было 3 сантиметра в воде. И опухоль была приближена к предсердию, да. То есть у нее сердце не очень хорошо работает. Мне бы хотелось, чтобы она прошла реабилитацию в центре, за ней бы наблюдали, вовремя бы это, как-то наладили работу ее организма после всех химий, потому что я очень надеюсь и верю, что больше не понадобится химиотерапия. І да пазітыўных гісторыяў Фанта з Віцебску сталася зоркаю тык-току. Аўстралійская аўчарка можа выконваць дзясятак камандаў, якім не навучыла гаспадыня студэнтка Віцебскай акадэміі ветэрынарнай медыцыны Анастасія Ткачонак. А што яшчэ ўмее рабіць Фанта, вы даведаецеся, калі зазірнеце ў тэлеграм-канал Белсату.
Вось такое майстэрства ад фанты і ад ейнай гаспадыні Анастасіі Тывончык. Гаспадарства тым часам яшчэ адна цікавая і такая лёгкая тэма. Японская кампанія Kawasaki прадставіла новую візію робота. На гэта стваральнікаў натхніў конь. Чатырохногі кіборг прызначаны спецыяльна для таго, каб на ім ездзілі людзі. І менавіта на складанай мясцовасці. Згенераваны ролик з роботам, які назвалі Кёрлёў, апублікавалі нашыя калегі ў інстаграм-акаунце Белсату. Та сітуацыя, калі словазлучэнне жалезны конь ужо і не зусім метафара. Спадарства, дзякуй вялікі за прагляд нашай праграмы. Яшчэ раз нагадваем пра лайк і каментар пад гэтай